Існуе таксама некалькі відаў ключоў. Звычайныя мэблевыя ключы, шасціграннікі і яшчэ існуюць накідныя ключы. Вось у гіпсан-гітараў даволі часта сустракаюцца менавіта вось такія накідныя ключы, якія накладаюцца на канчатак анкернага стрыжня і рэгулююць яго. Зараз я пакажу вам, як адбываецца рэгуліроўка. Але яшчэ невялічкі нюанс. Бывае, што доступ да гэтай адтуліны не адразу вось тут, дзе дзірка, а крыху глыбей. І тады вы бярэце гэты ключ, укладаеце вось гэтым бокам, туды глыбей. Каб рэгуляваць яго, вазьміце абцангі, бо рычаг кароткі, і у вас не хопіць сілы якасна павярнуць. У маім выпадку доступ блізка, таму я проста ўстаўляю ключ паміж 3-й і 4-й струной, пасярэдзіне.